Прывітанне ўсім, гэта Рома і бонусны эпізод Вандра падкаста. Калі вы слухаеце гэты эпізод, то вы ўжо падтрымалі праект на Патрэоне. І менавіта за гэта вам шчыры дзякуй. Гэты бонусны эпізод першы ў сваім шэрагу і будзе натуральным працягам размовы з Сергеем Лескіцем пра традыцыю лікавання шэптам. Асноўны эпізод з Сергеем пад нумарам 28 можна паслухаць на ўсіх вядомых музычных пляцоўках і на платформе MAV. У мінулым 22-м годзе у Сергея выйшла кніга «Шэпт», паводле яго 10 год экспедыцыі да бабак Шаптух. Зараз плануецца другі наклад кнігі, і гэта можна лічыць паспяховым кейсам. Аднак друк першага наклада быў са сваімі выпрабаваннямі. Тут і пошукі паперы на пачатку, і лагістыка па дастаўцы пасля выхада кнігі. Аб гэтым усім, у тым ліку як прыйшла думка да напісання кнігі, шчыра распавядзе ўжо сам Сергей. Ну, шчыра кажучы, вот гэта нейкая такая пэўная слава, калі так можна сказаць, яна больш неяк зашкаджала, бо гэта такі страчаны агародны сезон. У нас кніжка пайшла ў красавік у людзі, і мне проста мае сябры, там навукоўцы і не толькі навукоўцы, каля літаратурнага кола раілі, усе кажуць, давай не 500 асобнікаў, давай там якіх 700, альбо там 1000, бо у іх быў нейкі пэўны свой досвед, а свае наклады яны кажуць, гэта мусіць пайсці. І пры тым, што палова тых сяброў, яна не бачыла агулам усяго зместу, ўсёй кніжкі, просто кажуць, тэма такая цікавая, давай. І мы фактычна, рызыкнулі, усе грошы, якія былі, уклалі. І думаем, калі рабіць, то рабіць. Там гары царай, гары хата, давай паспрабуем. Тут там 500, што 1000, розніца істотная, у коштах, але яна не настолькі істотна, калі там пазней дадрукоўваць, калі там рабіць па 300 асобнікаў. Тым болей гэта быў такі час на пачатку вайны, невядома было, што там з гэтымі з мяжой будзе, там дастанем мы паперу, не дастанем, там это крэмавая папера, цвёрдавокладка, паліграфічныя паслугі, это ўсё фарбы. І мы паспелі фактычна ў апошні вагон гэта ўсё заскочыць, зрабіць, і в гэтым плане мы не згубіліся, што адразу так зрабілі. Бо калі пазней дараблялі, гэта б нашмат ускладнялася б, гэта было б ужо нашмат даражэй фінансава і тэхнічна. Што да чакання, гэта, конечно, было такі вау-эфект. Па-першае, разам з кніжкай з'явілася і выстава, якую там тройчы працягвалі, фактычна 3 месяцы правісела. І, умоўна кажучы, мы нават пра гэта не задумваліся, але выстава яна і прадала ўсю кніжку. Бо людзі ішлі на выставу, яны бачылі гэта мультымедыю, здымкі арыгінальныя, то бок чытач прыходзіў на выставу, альбо чалавек, які патрапіў на выставу, ён пазней ужо патрапляў у кніжны свет. І гэта можна было гэты пэўны час такі гэта ўсё навобмацкі паглядзець і тут і там. А па-другое, можна было прыйсці на нейкія сустрэчы аўтарскія. А я такі пагаварыць люблю, абы было толькі часу. І з аднаго боку гэта ўсё вельмі крута, але з іншага боку фактычна з красавіка па які-небудзь кастрычнік, лістапад, ты не маеш фактычна ніякага вольнага часу. Бо нейкія працоўныя будні, пасля нейкі выходны, трэба туды пад'ехаць, там з прэзентацыяй, туды. І нейкая дамоўленасць нават з этой галерэі была ў тым, што выстава то працягвалася, или там раз на нейкія 2-3 тыдні мы мусілі паехаць і штосьці там зрабіць, то нейкую прэзентацыю, то нейкую лекцыю. І нечаканасцю было тое, што на нас пачалі ўжо скардзіцца. Кажу, вы ж там так шмат людзей запрашаеце, вы хаця б нейкую рэгістрацыю ўводзьце. І нам прыходзілася ўжо ствараць нейкі ліміт, бо гэта там, здаецца, такая магічная лічба была, 111 чалавек прыйшло, і не было іх дзе размясціць, гэта бы там 3 залы, і паміж заламі трэба хадзіць, людзі гублялись нейкія свае месцы, дзе лепш чуваць, бо гэта ж без мікрафона ўсё. І таму, з аднаго боку, гэта вельмі крута. Ты бачыш чытачоў, ты можаш з імі паразмаўляць, і у чым гэта нейкая такая пэўная, я не ведаю, як у іншых гэта адбываецца, у мяне так як у аўтара насалода, абгаварыць некаторыя дэталі, думкі, там нешта пасвяціць у нейкія. І мне часам вельмі клёва было пачуць такія глыбокія пытанні, перасэнсаваць некаторыя рэчы. Таму гэта ўсё вельмі карысна, вельмі цікава было, але з іншага боку, я ж кажу, губляў агародны сезон, там хацелася паехаць там нейкі там дрэўца пасадзіць, там тым же самымі там камерамі, рэкордарамі там па лесу палазіць, там гукі лесу, рэчкі запісаць, мусіш ехаць на прэзентацыю чарговую, і гэта і файна, але часам такія прэзентацыі на раёне, там трэба мясцовая бібліятэка абавязкова, і ты прасвячаеш клуб бабулек-пенсіянераў, па сваёй працы з кніжкай, таксама патрэбная рэч.
Хацеў спытаць яшчэ пра другі наклад ваш. Я так мяркую, што частка аўдыторыі яна зараз меркавана не ў Беларусі, тых, хто там цікавіцца беларускай літаратурай, гісторыяй, культурай, а прапрацоўваўся нейкі гэты момант пры другім накладзе, каб мець магчымасць неяк альбо дастаўкі, альбо друку. Я разумею эту сітуацыю. Мы з гэтым сутыкнуліся нават па рэалізацыі першага накладу, бо яно здаецца, але калі там просьма запытаў, і по вялікаму рахунку гэта вялікая бяда, калі чытач набывае кніжку у любой там веб-краме з інтэрнэт-падтрымкай, ён фактычна двойчы пераплочвае за то, каб атрымаць эту кніжку. Таму мы неяк такі пабудовалі ланцужок сяброў, альбо той сяброўскі ланцужок, ён даўно пабудаваны, людзі там просяць нейкі там перадаць зефіркі туды-сюды, і там просто пыталіся знаёмых, можа хто едзе, перадаць, аддасць, ці прасілі нейкую кніжку узамен прывезці адтуль, у нас так гэта працавала. Мы спрабавалі штосьці пашукаць, паглядзець, як гэта працуе, калі зрабіць частку наклада тут, частку там. І, конечно, маючы нейкую фінансавую падтрымку, бо мы ўсё гэта самі рабілі фактычна са свайго кішэню. Гэта пасля вайны кошты нават на друкаваную прадукцыю той ж самай Польшы, мы цікавіліся Польшай, Літвой, таксама ўзняліся. Бо калі раней гэта было там як мінімум на палову танней, чым у Беларусі, мы маглі там частку выдаць тут, умоўна кажучы, там 300-500 асобнікаў Беларусі, там 300-500 у якой-небудзь Польшы. Это вельмі спрашчала б нашу працу, але, шкада, што нам агучылі сумы, мы паглядзелі, што гэта фактычна зараз менскія кошты на друкаваную прадукцыю. Канешне, якасць не тая, але это фінансава накладна. Таму тут трохі будзем выдумляць нейкія такія свае каналы тых нашых кніжнікаў, якія там ходзяць, бродзяць, туды-сюды кніжкі носяць, пра які яшчэ пісаў Караткевіч, то бок, пака такой магчымасці, я не бачу. Натуральна, калі ты ведаеш там на будучыню, што там у цябе там будзе агульны тыраж, там умоўна кажучы, там нейкіх 5-6 тысяч кніжак, то ты, можа, там рызыкнуў. А зараз, так неяк і страшнавата рызыкаваць такімі сумамі і паспрабаваць, як гэта яно будзе. Тут, пэўна, такая невядомасць. Пытанне з цікавасці. Я ввогуле не ведаю гэты выдавецкі свет, а пра які ввогуле, і ведаю, напрыклад, там друк, як рабіў ілюстраваную скрэч-карту. Ёсць гэтае разуменне там з паліграфіяй. А пра які ўвогуле сумы ідуць? Гэта там дзесяткі тысяч на друк? Не десяткі тысяч, нармальны наклад, гэта не адна, не 2000. І зноў-такі, ўсё залежыць, дзе, што і як, тут часам такія абсурдныя сітуацыі, які там мала каму цікавы з чытачоў. Та ж самая крэмавая папера, якую мы там цудам просто знайшлі ў Беларусі, у Беларусі налічыцца ледзьве не дызайнерскай паперай. Хоць падобную вытворчасць паперы, яна, калі не танней, то мае такі звычайны ж кошт, як гэта звычайна белая афсетная. У прыгарадзе Варшавы, наколькі ведаю, там яе нават вырабляюць, і яна нашмат ніжэй танней каштуе, чым яна ў Беларусі. І гэта звычайна папера, якую там просто выбіраю любой шчыльнасці, у любых аб'ёмах і любой каларыстыкі. То ў Беларусі гэта праблема, толькі тое ёсць, што ёсць, і тое яно, калі глядзець па першым накладу, значна даражэй было, чым звычайная папера. І то бок, калі ты хочаш нейкі прадукт, цвёрдая вокладка, гэта нейкая там папера, то гэта ўжо 20-30% на кошт кніжкі павышаецца. Гэта такія прыемныя сумы, гэта не 1000, не 2. Канешне, калі выдаваць штосьці ў мяккай вокладцы, маленькая, невялічкая, але ізноў-такі, тут жа ж пытанне, што можна проста зрабіць, а можна як і лепш, і наняць нейкага ілюстратара, і дызайн, і ўсё гэта падвышае кошт кніжкі. А стаялі перад пытаннем дылемы рабіць менш рызыкоўна там і з мяккай вокладкай, ці ўжо калі рабіць, то прыгожа, цвёрдая, і ўжо як пойдзе? У нас была такая дылема, што як ні круці, сколько пражыў, праца твайго жыцця у пэўнай ступені, і ўжо, калі рабіць, то рабіць ужо нармальна.
бо гэта такое некое падсумоўванне, калі там што там з'явіцца, не з'явіцца, невядома, на пойдзе эта кніжка, не пойдзе. Тут, конечно, быў такі ва-банк, рызыка, але вырашылі не шкадаваць сродкаў, не шкадаваць магчымасці, і рабіць, пакуль гэта было магчыма. Вось, таму тут асабліва ў гэтым пытанні мы там не замарочваліся, бо адназначна хацелася пад нейкія свае густы, бо мы ўсе бачылі, там каманда наша, сябры мае, мы ўсе бачылі, якія кніжкі вырабляюцца ў Европе, якой яны якасці, там самыя такія кішэнныя кніжкі, там праехаўшы ў цягніку пачытаць, яна заўсёды там цікава папера, хорошай шчыльнасці, навобмацак папера, вокладка, гэта ўсё дызайн, шрифты. Шкада, але ў Беларусі мала хто надае гэтаму належныя ацэнкі, а мала хто по гэтаму замарачваецца. І нам, конечно, хацелася, натуральна, без хібаў не абышлося, але хацелася рабіць усё пад гэтыя стандарты. Рабіць, каб яна кніжка была саміму насалоду, каб эта кніжка была сама нейкі такі візуальны мастацкі прадукт, каб там былі нейкія ілюстрацыі, уставачкі і ўнутраныя вокладкі нейкімі каларыстыкамі. Вось, каб яна таксама была такім пэўным арт-аб'ектам. Ты гартаеш, які там прыемна ў руках трымаць, і каб яна нават прайшоўшы праз 5, 10, 20 рук, такая ўжо зачытана, але таксама мела такі прэзентабельна шляхетны выгляд. А вось вы згадалі пра каманду, а наколькі вялікая каманда вось для гэтага праекта, так званы, калі назваць друк кнігі як праект, то якая вялікая каманда ў праекце была? Гэта наша выдавецкая каманда, выдавецкая ініцыятыва Вільма, это наш такі дэбют быў. Увогуле, як эта кніжка нарадзілася, это така дзіўна перадгісторыя, бо я ніколі не надаваў такой нейкай пэўнай належнай увагі тэксту. І проста, мне была одна такая эта бабулька, бабка Алена, з Загор'я, з Маргонскага раёна. Просто вельмі такое шчыльнае сяброўства. Яна таком была нейкім адкрыццём для гэтага ўсяго света магічна, такой таямнічай беларускай этой знахарскай традыцыі. І я доўга да яе катаўся, і просто падчас нейкае падарожжа, здаецца, там 18-19 годзе, адной з такіх апошніх маіх падарожжаў да яе. Для мяне раскрылася нейкая такая канцэпцыя, пра што як можна яе зрабіць, пабачыць, канцэпцыя трохгенных хатак, адной жыла, другой, зараз трэцюю хоча, стары чалавек пераехаць, такое нейкае дзіўнае такое сімвалічнае, міфапаэтычнае это. І я фактычна прыехаўшы тады з этой вандроўкі, перасэнсоўваючы ўсё, плюс мне трэба было пісаць нейкую прадмову, ці то да выставы, ці то да нейкага каталога, я ўжо не згадаю зараз. Пачаў малаціць тэкст, і у мяне выйшло там пад 60 000 знакаў, я не памятаю, то ли 54, то 56. Я расшифроваўся нашы запісы, эмоцыі свае, ўсё гэта перажыванні, это ўсё. Мне нарадзіўся такі ладны кавалачак кніжкі, которую я просто, ёсць і ёсць, хай будзе. Будзе натхненне, некалі пра іншых там расшифрую. То бок ніякай нават ідэі кніжку выдаваць не было. І аднаму сябру просто падчас размовы кажу: слухай, доўга табе тлумачыць, кажу, давай табе закіну, пачытай, паглядзіш. І ўсе пытанні адпадуць, што там да чаго, і плюс лакацыя, адзін рэгіён, табе гэта цікава будзе. І там дзень-два пачытаў, і потым кажу: слухай, конечно, ты маеш права выбару, але у мяне такая мара была яшчэ са студэнцкіх часоў, каб нешта сваё бамбіць, свае кніжкі выдаваць такім належным. І мне распавядае пра гісторыю польскае выдавецтва «Чарнае», вельмі такого знакамітага, калі там два літаратары з'язджаюць на нейкі хутар і пачынаюць кніжкі бамбіць, выпускаць, яны становяцца на сённяшні дзень там самым вядомым польскім выдавецтвам, такім вельмі раскручаным, якое спецыялізуецца менавіта на перакладах і нон-фікшане. А што нам хацелася. Ён мне назваў, як гэта называецца. Ты кажа: ты ж нон-фікшн зафігячы, у нас ніхто такое не рабіў. Не ў плане стылістыкі, менавіта ў плане тэмы. Што ты паездзіў па бабульках, і для беларускага чытача адкрываеш гэты свет нязведанага. Бо ўсе чулі, усе так ці інакш сутыкаліся, гэта ўсё знікае, але ты дзелішся, што гэта ёсць. Кажа: давай, што там. Карацей кажучы, даў мне такога пендаля. Думаю, можа, гэта адзін чалавек, жонка ягоная пачытала, кажа: Сярожка, малаці. І прыйшлося неяк шукаць час, вольны, натхнення. Пісалась вельмі лёгка і проста, бо з аднаго боку ты маеш фактычна гатовыя тэксты. Бо я звычайна працаваў запісам, я запісваў людзей, і ўсё, прыехаў так, чуць запіс, чуць там нейкія фрагменты перачытаў, бо гэта я пазней ўсё перадаваў Акадэмію навук Тацяне Васильёўны Валодзінай, такі негалосны мой навуковы куратар. Вось, каб падзяліцца матэрыяламі, бо я разумеў, чымсьці яны, можа, там унікальныя, бо не заўсёды ж маеш магчымасці ўсе рэгіёны ахапіць, то недзе там і трапляў, можа, думаю, Акадэмію навук гэта прыдасца. І я пачаў пераслухоўваць гэтыя свае запісы, калі пачаў працаваць над тэкстам, і я зразумеў, тут ужо гатовае ўсё. Тут проста настолькі гэта сакавітая нейкая мова з такімі сваімі дыялектамі, гэтымі дэталямі.
А по-другое, вот это такими як іскаркамі з неба сыпаліся вот гэтыя малюнкі перад вачыма паўставалі. Калі добры якасны рэкордер, ты пачынаеш слухаць, і ты фактычна на такой зрокавай памяццю згадваеш, дзе там стаяў які-небудзь там будзільнічак у бабулі, а дзе там кот хадзіў, як бы гэта адразу падымала такую карцінку інтэр'ера, который там часам не заўсёды заставаўся на здымках, як бы, бо гэта было не самамэтай. Вось, і мне таму неяк вельмі проста гэта было працаваць. Трэба было проста так уключыцца і вот малаціць. І ў гэтым плане без каманды вельмі як бы нічога бы не атрымалася. Вот, бо яны кажуць, ну ты можаш таму звярнуцца, як бы гэта твоя справа, але тут трэба даваць належна, што вельмі крута спрацавала, і прамоушн хлопцы дзяўчаткі памагалі. Каманда не вельмі вялікая, як бы на адной канапе ўсе памесцімся, але тут ж як бы не колькасцю вызначаецца, а вот именно нейкім такім прафесіяналізмам, такой адданасцю. Бо все мы былі тут пэўныя дэбютанты, все мы нешта першы раз самі рабілі, і вот это бегатня вот па выдавецтве, па тыпаграфіях, як гэта, што, гэта пошукі паперы, сазвоны. Нам патрапіліся просто вельмі выдатныя людзі, якія там парады давалі, умоўна закачваючы там якім дзядзям Володзей на станку, які там друкаваў гэта ўсё. Так, былі нейкія мелкія такія, можа, дзесьці там яны трапляюцца хібы тэхнічныя, як бы, але без гэтага як бы цяжкавата ў Беларусі робяцца кніжкі. Сергей, а калі вось вы напісалі гэты першы тэкст, той на 50-60 тысяч сімвалаў, а якая мэта ставілась перад тым, як яго напісаць? Вы ж не разумелі, што гэта будзе кніга? То бок гэта была нейкая іншая мэта. Зусім іншая мэта, як бы, а я не ведаю, разумееце, я просто такі па сваім падыходу, я ж гісторык па адукацыі, і ў мяне такі такі крышачку дакументальны позірк на некаторыя рэчы. Я ведаю, што гэта прыдасца. Інша справа, што тыя ж самыя навукоўцы, яны гэта ўсе запісы, яны расшыфроўваюць, ім цікава, напрыклад, тыя ж самыя только нейкія асаблівасці мовы, умоўна кажучы, альбо нейкія спецыфіка гэтых слоў, замоваў, прамоўленых там, нейкіх там гэтых абрадаў, апісаных там, зафіксаваных. А тут же крышачку пра іншае. Я не тое, што кажу, што яны не тое робяць, а яны якраз такі тое робяць, бо гэта зусім іншае. Просто той узровень, якого яшчэ я не дасягнуў, каб умець аналізаваць гэтыя тэксты, разбірацца ў іх, як бы, і з іншага боку, гэта не мая сфера, навошта мне ў гэтым паглыбляцца. Мне цікавей быў гэты свет людзей. І таму для мяне гэта нейкія ўнутраныя эмоцыі. Па-другое, калі ты 10 гадоў працуеш глыбака над этой тэмай, гэтыя людзі становяцца табе фактычна роднымі. І я кажу, я часам сядзеў, расшыфроўваў, сядзеш на хутары, раскладзеш ноутбук, навушнікі адзенеш, і проста слёзы наварочваюцца, бо гэта все гэта перажыванне гэтай эмоцыі, інтанацыі голаса, што гэта такі настолько карнальна было, і я просто неяк унутрана для сябе не мог іх просто пакінуць па-за ўвагай. Мне трэба было неяк гэта ўсё выкласці эмацыйна, словамі, бо мастак, ён як бы заўсёды распавядае, мне падабаецца гэтая тэрміналогія сторытэйлер. Я магу двумя мовамі, моўна кажучы, казаць, візуальнай, фотаздымкамі гэты праект я распавёў, і другі ужо тэкстам. Таму, я калісьці даўно пісаў, але гэта ўжо даўно ўсё закінуў і ніякіх сентыментаў да гэтай справы не меў. Проста мне хацелася, умоўна кажучы, пазбавіцца ад гэтага цяжару інфармацыі, які ў сабе носіш. Каб гэта пазней не згубілася, каб гэта ўсё так не сцёрлася, бо нейкія такія дзённікавыя запісы я вёў праекта, нейкія такія нататкі былі. І по-другое, я хацеў выдаваць кніжку, але кніжка мусіла быць фотоальбомам і фотоальбомам з тэкстамі. І я глядзеў лепшыя прыклады там еўрапейскай, сусветных такіх фотапраектаў, хто як робіць. Калі я просто паглядзеў, як гэта рабіць і выдаваць, бо фотакніга гэта ў разы даражэй нават параўнанні з звычайнай кнігай выдадзенай. Гэта якасць паперы, адмысловыя фарбы, друк іншы, то я просто за галаву ўзяўся, калі яшчэ там дабавіць, узбагаціць кніжку тэкстамі. Гэта просто будзе, конечно, это будзе такая энцыклапедыя беларускага знахарства з партрэтамі, умоўна кажучы, тэкстамі, але гэта, фантастычна дарагая рэч будзе. І таму, я думаю, лепш просто зраблю такія невялічкія гісторыі да партрэтаў, але на невялічкімі не трымаліся. Выйшла ўся кніжка нейкі на 450 тысяч знакаў, это там 320-330 сторонок, недзе так. У першым эпізодзе Сергей узгадвае кейс амерыканскага антраполага, які сваёй памылкай і раскрыццём традыцый прыцягнуў увагу людзей і тым самым традыцыю зруйнаваў. Калі чытаць кнігу «Шэпт», то можна заўважыць шыфроўку паселішч.
І падаецца, што гэта было наўмысна зроблена, каб не паўтарыць амерыканскі кейс. Глядзіце, са старта была такая дылема: альбо ўсіх хаваць, выдумваць іншыя вёскі, выдумаць іншыя імёны, альбо працаваць як ёсць. Натуральна было, я тады яшчэ пра гэты досвед пані Марыі, этой шаманкі лацінаамерыканскай, я не ведаў, але ты просто разумееш, якая сітуацыя і чаму, каб не нашкодзіць людзям. Ты просто думаеш, умоўна кажучы, пачнецца паломніцтва. Часам людзям гэта не зусім патрэбна. Просто на досведзе з бабкай Аленай я бачу, калі ў яе просто ўся хата застаўлена там нейкімі прысмакамі, там торбамі. Тут такая справа, што, умоўна кажучы, не нашкодзіць героям. Там не толькі вёска Б, там яшчэ іншыя вёскі так зашыфраваныя, бо некаторыя бабулькі больш вядома праз нейкія такія фальклорныя калектывы. Можа, там не кожны ведае, што яны там умеюць там шаптаць, лячыць альбо дасведчаны ў нейкай мясцовай медыцыне вясковай. То я стараўся іх крышачку так шыфраваць. Натуральна, што там нейкія антраполагі, этнографы, калегі, сябры іх ведаюць. І там, пасля прачытання 2-3 радкоў яны проста па інтанацыі мовы там дагадваліся, што дык гэта... ясна. Просто, разумееце, вельмі шмат і часта там пісалі розныя тыя людзі, якім нават не хацелася адказваць. Там какой-нибудь телеканал РЕН-ТВ, там неизведанное там с Олегом Шишкиным. Не хотите ли с нами поучаствовать? Конечно, не хочу. И вот менавіта ад гэтых людзей мне хацелася абезапасіцца, каб не было лішняй увагі, каб не нашкодзіць найперш. Бо ведаеце, мне таксама яшчэ быў такі добры досвед. Ёсць мяне знаёмы сябра, навуковец, малекулярны біолог, і ён працягам фактычна 10 гадоў там праз розныя фармацэўтычныя кампаніі працуе у джунглях, у самых такіх дзікіх мясцінах у цэнтральнай Лацінскай Амерыцы. І ён мне распавядаў пра гэты досвед аяуаскі. Вот это такого напітка ўсімі вядомага, но ніхто ж не ведае, як яно насамрэч працавала. Зараз гэта мейнстрым такіх шаманістычных практык. І ў гэтым сіл зламалі традыцыю. Бо калі прыязджае багаценькі амерыканец за досведам пабачыць Бога, умоўна кажучы, ён плоціць $1000 там этому шаману, там у тых мясцовасцях там за $1000 ты там цар і Бог. А прыязджае група з 10 такіх чалавек кожныя 3 месяцы. Это велізарны просто капітал, і раней шаман, ён сам ужываў гэту аяуаску і быў правадніком. Ён шукаў нейкія выйсці і лячыў, шукаў нейкі выйсці на праблемах да чалавека, шукаў адказы па гэтых нейкіх трыпах сваіх падарожжах галюцынагенных. То зараз гэта зрабілі як такім прадуктам, умоўна кажучы, такого грамадства спажыўца, як такі масавы такі падарожны трып. Паглядзіце, як прикольненько, у нас тут можна за $1000 там падарожнічаць. Без ніякай шкоды для здароўя, і там ніякіх не выклікае ні прывыкання, нічога. Гэта ўсё вельмі карысна, хорошае, умоўна кажучы. Вось. І фактычна знішчана сама традыцыя, якая яна была. Яна цалкам замянілася. І замянілася на такую арыентацыю больш на спажыўца. І мне не хацелася, каб штосьці падобнае нават у нейкіх пэўных ступенях, каб нейкім сваёй прысутнасці, сваім уплывам змяніць належнае рэчышча у беларускай традыцыі. Што датычна лунінецкай вёсачкі Б, там хутчэй за ўсё было не стока пытанні гэтай бабы Зосі. Бабулька старая, і яе там ужо наўрад ці што нашкодзіш. Але ж там фішка ў тым, што там яшчэ 7 жанчын ёсць. З рознымі там маладзейшыя нашмат, там, і камусі там за 60, Мне яны тады здаліся мала цікавымі, мала такімі інфарматыўнымі. Але, ізноў такі пачнецца невядома што тады падарожжа ў гэтай вёсачку. То хай яна застанецца такой, як ёсць. Хацеў яшчэ спытаць адзін момант. Калі аналізуеш ўсё гэта напісанае там пра замовы, пра шэпты, калі там размаўляеш з людзьмі, якія неяк там датычацца да гэтай тэмы, узгадваюцца такія выразы, як чорная і белая магія. Гэта зразумела, зло, добро. А з белай магіяй ўсё зразумела, ёсць праблема, яе вырашаюць. А з чорнай магіяй, гэта такі цікавы момант. Ці сустракалі вы гэтых знахараў, якія працуюць з чорнай магіяй, і які гэта быў досвед? Гэта такі больш сучасны падзел, разумееце, умоўна кажучы, некаторыя такія рэчы нашай тэрміналогіі, там, умоўна кажучы, месца сілы, там нейкія атрыбуты, прадметы, гэта ўсё такія навукова прыдуманыя. У чым важна разуменне беларускай знахарскай традыцыі, што яно, як это падабраць добрае слова, яно не падабагуленае. Яна не проста як з'ява агульная, умоўна кажучы, ёсць там белая, ёсць там чорная, ёсць там шэрая. Гэта заўсёды персаніфікаваная з'ява.
І стаўленне да пэўнага знахара яно заўсёды як да пэўнай асобы стаўленне. Ну вот гэты быў харошы, а гэны мог і благое зрабіць. У народнай традыцыі гэта проста нейкі такі пэўны чалавек сілы у нашым сённяшнім разуменні. Чалавек з нейкімі такімі досведамі. Як мне падабаецца вот фармуліроўка, вот это ў Драгічынскім раёне, вот там такое сустрэў, што гэта людзі, якія нешта ведаюць, людзі, якія нешта там знаюць, людзі, якія могуць паглядзець. Менавіта там знахары лічаць это адмоўнымі персанажамі, тое ж самае як ведзьмамі, чараўнікамі. Хаця ў іншых рэгіёнах это зусім наадварот всё. І тут заўсёды хутчэй спрацоўвае тое, як кожны з гэтых людзей, які мае нейкія свае стасункі з вышэйшымі сіламі, свае нейкі такі вот дар, магчымасці дапамагаць людзям, як ён гэта ўсё карыстаецца. І вот мясцовая грамада заўсёды судзіць пра з'яву менавіта праз гэта чалавека. Моўна кажуць, там дзед Іван быў харошы, бо ён там усіх лячыў і коні і гэты. А вот бабка Мар'я, яна была благая, бо яна магла там і камусі там і штосьці ўтварыць, штосьці падрабіць, і дзеўку ад хлопца адвесці магла. Яна само знахарства як бы такая універсальная з'ява такая, паўсюды ёсць нейкія свае асаблівасці. І нават у адной вёсцы двое людзей, якія лечаць адны і тыя ж самыя хваробы, яны будуць іншымі замовамі, іншымі рэчамі як бы лячыць. Што да вот так званых гэтых чорных так траплялася, ну, правдзе кажучы, ніхто не прызнаецца, калі ён там штосьці і умее і кажа. А па-другое, ну, часам варта разбірацца ва ўсіх гэтых калізіях, бо штосьці людзі не дабачаць, не дадумаюць, дапрыдумаюць. А я вот, ну, нават нейкіх такіх сваіх досведах, нейкіх такіх сваіх, нейкіх такіх вясковых гісторыях пачутых, калі там адно, другое, трэцяе думалі, што па факту выйшла там зусім всё інакш і камічна гэта ўсё выйшла. Там ніякага дачынення увогуле да гэтага света такога не было. Вот. У мяне былі падазрэнні са старту вот, пра гэту бабку Ванду з Астравеччыны. Бо ў яе ўвесь род быў такі вядзьмаркі, і там бабуля яны, там, там 4 ці 5 пакаленняў. Але тут, разумееце, тут варта заўсёды, будучы нейкім такім чалавекам з навуковым падыходам, засяроджвацца ад гэтых тэмаў, абмяжоўвацца гэтымі рамкамі. У навуковай дактрыне гэта такой, ну, негалосна называецца сіндромам Кастанеды. Хто там чытаў это Карласа Кастанеда, это такі малады антраполаг, авантурыст, бо які фактычна і навукоўцам не быў. Стварае серыю кніжак, як ён едзе там Дона Хуана, ці там, як яго звалі, уже не памятаю, яны там ужываюць галюцинагенныя кактусы, ну і падарожнічаць па розных сусветах, такія касмічныя адысеі. І у антрапалогіі галоўна не паддавацца этому прынцыпу. То бок заставацца чалавекам, бо мы не людзі з міфапаэтычнага света. Мы іншыя, мы інакш это ўсё разумеем, бачым, і заставацца ў гэтым разуменні. Не паддавацца на гэтыя вот такія уловачкі. Бо калі табе пачынаюць казаць, што «О, гэта яна ж ведзьма, туды не ідзіце», ты ўжо пачынаеш прыміраць гэту коўдру гэтай ведзьмы. І ты ўжо здаецца, ўсё, што там адбываецца, ўсё адбываецца неяк насуперак цябе. І ўсё адбываецца ў штакі, ўсё неяк не тое, ўсё неяк ты бачыш ва ўсім нейкія дрэнныя знакі, дрэнныя сімвалы. Хаця іншыя твае там сябрэкі ці мусілі былі туды правесці, зусім іншыя ўражанні ад гэта маюць як бы. І вот разумееце, вот адна нейкая жанчына па дарозе табе там нешта там ляпнула, і ты ўжо пачынаеш інакш гэта ўсё ўспрымаць. І таму, канешне, тут вартасна ўсё комплексна. Хаця сама гэта бабуля не адмаўляла, што вот ейная там бабуля, там прабабуля, яны меліся там ужо з цёмнымі сіламі, але ейная маці, ўжо ведаючы, як гэта ўсё адбываецца, як гэта цяжка паміраць, вырашыла не займацца гэтым. І таму гэта ўжо быў такі асэнсаваны выбар ейнай маці, яны ўжо займаліся толькі такімі светлымі справамі. Вось, і мне найперш было цікавей методыкі, якімі яны карысталіся. Бо калі пра гэта знахарства такое класічнае, добрае, ну, белае, як што мы зараз называем, усе там начытана ведаем, а гэта ж там ніхто не казаў, як яны там, што яны там парабляюць. І вот калі я чуў там кадыйных там пацыентак, як яна там варыла нейкія зёлкі, то бок тут не свет нейкіх замоваў, а там ужо нейкі сапраўдны гэта такі вот як сярэднявечная ведзьма, там у кацялку варыць нейкі там зелле, на вяршковым масле дабаўляе нейкія травы, адвары, там ідзе адмыслова ноччу збіраць нейкія травы. Яна блукае 3 дні ў гэтым начным лесе, яе не могуць знайсці, там памежнікі шукаюць, там уся вёска шукае, яна прыходзіць праз 3 дні, ні ў чым не бываўшы. Ну вот такой вот, думаеш, блін, яно неяк і страшна было, бо ізноў-такі ты падаешся этому сіндрому Кастанеды. А з іншага боку настолькі цікава, што ну нават проста калі у чалавека зусім іншыя веды, зусім іншыя такія вот методыкі, вот гэта ўсё было распытаць, даведацца, як бы, але гэта ўсё сышло разам з яе, як бы. Падчас адной вандроўкі вот апошняй мне таксама распавядалі
про одну бабульку, яка може там і дрэнна рабіць, але мясцовую кажу, давайте з'ездзім паглядзім, ну пагаворым хаця б там трымаецца, що не трымаецца. Не стока дзеля цікаўнасці нейкай такой пэўнай, ну нейкай навуковай такой, а больш просто, ну ізноў такі, можа там просто людзі брэшуць, што можа там і... Бо яно ж, разумееце, вёска гэта то ж самае зрэз грамадства, то ж самы горад. Вот нам здаецца, што ўсе такія старенькія бабулькі, дзядкі, яны такія ўсе замілаваныя, ўсе такія добренькія, такія шчырыя, заўсёды табе варэнне накладуць на хлеб і малака свежага дадуць. Гэта тыя самыя людзі з тымі самымі хібамі, якімі былі яны там у дзяцінстве, у маладосці. Яны і па сёння могуць, як всё жыццё там сварыліся на розных кутах вёскі, так і па сёння, адзін аднаму там і фігі круціць, як бы, на развітанне. То бок, ну, гэта звычайныя людзі, як бы, яны нічым не адрозныя. І чамусьці мясцовыя ўсе там наадрэз адмовіліся мяне туды падвозіць. Ну, з іншага боку, там трошечкі небяспечна, бо гэта самае памежжа, як бы, з Украінай. Да чалавека з камеры магло ўзнікнуць там нашмат больш пытанняў, чым ты маеш цікаўнасці просто да гэтай з'явы, як бы. Таму вырашылі просто, ну, не сунуцца. Ну, і па-другое, ты ж падчас працы ты неяк так адчуваеш людзей, як бы, інтуітыўна, ты ўжо сам маеш нейкі такі досвед, а ці то гэта 5 гадоў псіхалогіі ва ўніверсітэце, ці то гэта нейкі такі от вясковыя стасункі. Ты ж, ну, бачыш просто, які чалавек, ён адкрыты, шчыры, добры. Як бы я ж фактычна на кожнага чалавека вёў нейкую такую сваю картатэку, ну, не столькі картатэку, ну, просто такі от нейкія, калі нарадзіўся, калі хрысціўся, як там звалі маці, бацьку, хто навучыў, як звалі тых людзей, дзе яны нарадзіліся, каб просто пазней можна было неяк спраўдзіць пры патрэбе інфармацыю, там, на тых самых могілках паглядзець даты жыцця больш падрабязныя, альбо знайсці нейкі здымак таго чалавека, калі там нейкі цікавы знахар быў. Вы ўзгадалі, што вось баба Ванда, яе маці адмовілася, бо ведала, як цяжка паміраць. Вось гэты момант цяжкай смерці. Пра гэта нешта расказвалі вам? Ну, першы момант цяжкай смерці, а другое гэта тая з'ява, ну, пра якую я ўласна чуў, гэта калі паміраюць чорныя знахары, разбіраюць комін у хаце. То бок хаты, якія без комінаў, гэта меркавана тыя, дзе жылі якраз такія знахары, ведаючы чорнай магію. Як гэта пракаментуеце? Не толькі ў нашым грамадстве, ва ўсіх традыцыйных грамадствах гэта тэма смерці, як чалавек сыходзіць, як з ім прыходзіць развітвацца. Гэта тэма нейкае такое падсумаванне, якое у чалавека было жыццё, як ён сябе вёў пры жыцці. Хаця, ну, калі браць рацыянальна, вот так асэнсавана падумаць, ну, як бы, ну, а калі браць нейкія хоспісы, дзе дзеткі малыя паміраюць, як бы, ну, это ж таксама, як бы, ну, што да чаго. Вось, таму гэта і праўда, і не зусім праўда. У традыцыі, як бы, ёсць такая з'ява, што... Ну, ці комін, ці дошкі каля коміна столь разбіраюць, альбо проста дошкі ўзрываюць, каб, як бы, умоўна кажучы, душы палегчыць, як бы. Ну, кожны па-рознаму гэта трактуе. Быццам бы зафіксаваны некаторыя звесткі яшчэ даўнія, што гэта была такая пэўна нейкі элемент традыцыі, каб палегчыць чалавечай душы адыход на неба. Тут процьма трактовак, што датычна маіх нейкіх гераіняў, бо, ну, таксама гэта пытанне, якое вельмі так часта на розных сустрэчах, прэзентацыях узнікала, то я перапытваўся у некаторых людзей, бо, ну, адсоткаў 80-90 маіх гераіняў ужо не з намі, у лепшым свеце, і, ну, цікава было пачуць, бо, разумееце, от таксама гэта нейкі такой, гэты людзі часам яны бачуць сваю смерць, яны ведаюць, калі яна будзе. І там у кніжцы ёсць некалькі такіх гісторый, калі там дзед ужо ён ведаў, ён пашоў, памыўся, папрасіў прынесці там каля поля, там крыніца ў іх была, дзе там яны заўсёды ўсё жыццё там траву касілі, там сенажаць іх не было, папрасіў прынесці адтуль вады. Вот ён выпіў гэтай вады, уздыхнуў і памёр, як бы. То бок, ну, тое ж самае вот бабка Фядора, там светлай памяці, вот яна памерла 26 красавіка, здаецца, мінулага года, фактычна адразу пасля выхаду кніжкі, і я ў вельмі добрых стасунках з ейным унукам. Вот ён распавядалі, ейная сястра распавядала, як яна памірала. Ну, просто чалавек прыехаў з бальніцы, ўжо там паміраць дома. Прыехаў гэты унук, ну, развіталіся, павіталіся, пагаварылі, яна паснедала, попросила, каб яе памылі, ну, яна памыла. Кажа, ну, всё, унучек, ну, кажа, добра, бабуля, мусі ехаць, тут аўтобус, усё. Яна кажа, ну, пачакай, кажа, ну, добра, давай, ты ўжо праз тыдзень прыедзеш. Ён адышоўся да дзвярэй, яна кажа, Юрачка, верніся. Взялася за рукі, уздыхнула, ну, і адышла, кажа. Перад тым, здаецца, паспела прамовіць, што ціпа пращай, кажа, больш не пабачымся. Я адыходжу. І таму, як бы,
Пра сваіх гераіняў я такога не зафіксаваў. Ну, калі браць. Бо, кажу, за ўсіх адказваць я не бяруся. Вот пра тых герояў сваіх, якіх я там здымаў, запісваў, я такіх звесткаў не фіксаваў. Хаця, ну, я чуў падобныя гісторыі. Вот таксама, што калі там людзі і па новых сваіх нейкіх запісах, што дзесьці там патрапляла ў экспедыцыях, менавіта тыя, якія дрэнна сябе вялі пры жыцці, там штосьці вельмі моцна грашылі альбо рабілі то, што не ўкладалася ў нейкія маральныя крытэрыі гэтай грамады, вёскі, людзей, яны вельмі цяжка паміралі. Ну і гэта звязвалі з нейкімі такімі стасункамі з нячыстымі сіламі, мовна кажучы. У першым эпізодзе Сергей пачынаў расказваць пра стасункі паміж знахарамі і царквой ці касцёлам. Аднак некалькі цікавых гісторый мы пакінулі менавіта для бонуснага эпізода, таму працягваем насалоджвацца. Мне часам такія гісторыі, там пытаешся, вот, слухайце, як вы там ксяндзом, не сварыцца. А ён прыйшоў, паглядзеў, кажа, я яму сказала, што я там чытаю, якія там пацеры, ну, паслухаў, кажа, ну, лячэкі, лячыла, грошы толькі не бяры. Іншая якая-небудзь такая, ось, тая ж самая баба Ванда, яна казала, што у яе быў выпадак, калі ейная маці, там ксёндз, надта ўсё там ейны там шыткі папаліў, там все саганкі яна папераварачыў за тымі зеллямі, там называў яе там шарлатанкай вядзьмаркай, пагром устроіў і пазней там у касцёле, там замбона, там ужо так на яе крычэў, там такая ўжо благая гэта вядзьмарка. Але пазней яго змея укусіла, а дзесь там да бліжэйшай лякарні, там 30-40 гады, на кані на ровары ты там, ну, сканаеш, пакуль даедзеш. І адправілі хутчэй там да мясцовай гэтай знахаркі нейкага памочніка, гэта ксяндза, каб хаця б даў нейкае там нейкае зелле памазаць там ці што. І кажа, ну вот тока вот ён пераступіў парог і папрасіў, так яго і адпусціла ўсё гэта. То бок, разумееце, тут беларускім фальклору, беларускай ж традыцыі, беларусы нашмат хітрэйшыя, чым все гэтыя кананічныя правы, все гэтыя нейкія маральныя дагматы. У нас же ж, пачытайце Караткевіча, там нават чорт будзе дзіцяці калыску калыхаць, калі трэба беларусу. Беларус ён заўсёды хітрэй за ўсе гэтыя стыхіі, ён разумней. Ён заўсёды з усімі жыве ў павазе і ў разуменні. І калі браць, вот, ну, просто не штурхоўвацца ад нейкай такіх хрысціянскіх дактрын, калі браць пра нейкія іншыя культуры, звычаі, традыцыі, то там не істотна, там, ну, там той ж самы нейкі шаман, праваднік, гэты вот чалавек, які звышдольнасці, ён па ўсіх сусветах вандруе, ён там і ніжэйшы свет, і сярэдні свет, і вышэйшы свет, гэта там у розныя гэтыя боскія іерархіі звяртаецца, каб вылечыць чалавеку хваробы. Увогуле, ну, пытанне нейкага такога кананічнага зла, это з'ява характэрная толькі для аўрамістычных рэлігій, яна толькі адтуль пашла. То бок у іншых там нейкіх з'явах, рэлігіях, ну, калі не лічыць там іслам, хрысціянства, юдаізм, няма выкарыштальванага такого вот негатыўнага, бо прырода чалавека, яна такая, што няма ні чыстага добра, ні чыстага зла, яно ўсё такое вот інь-янь, ўсё нейкое такое перапляценне. І таму, ну, просто кажу, калі ты вельмі слава пасвечана ў тэму, табе вельмі проста сказаць, што гэта добрае, гэта благое. Але чым далей ты бачыш, чым далей ты разумееш, што, ну, тым цяжэй нейкія вынікі сказаць. Вот таксама, калі цябе пытаюцца, ці добрая гэта бабулька, ці дрэнная, ці яна дапамагае, ці яна ўсё ж такі мае стасункі з нейкімі недобрымі сіламі. Звычайна бытавая сітуацыя. Вот мясцовая там верціхвостка, прахадзімачка адвяла мужа ад сям'і. Звяла мужа, і ўсё, у іх там любоў. А гэта маладая жонка бядуе, у яе дзеці, што рабіць? І яна разумее, што нейкая як на сланём пашло, штосьці тут не так. Ну, там нейкія крызісы ўзросту, крызісы сямейных там каштоўнасцей, тады людзі гэта не ведалі. Да псіхолагаў не звярталіся, як і зараз. Яна ідзе да гэтай знахаркі і пытаецца, кажа, слухайце, ну вот бабка Лена, што рабіць? Як гэта тут? Вот такая бяда. Кажа, ну, яна выслухала ўсё. Ну, але заўсёды важна рабіць ацэнку і што чалавек дзейнічае ў нейкіх такіх маральна-этычных межах менавіта мясцовай грамады. Яна тут, ну, не то, што там суддзя, яна проста узважвае ўсю эту сітуацыю, яна ведае гэтых людзей, таму яна прымае нейкія свае рашэнні з гэтых ведаў. І яна павяртае мужа. Мовна кажучы, яна там здымае гэтыя чары. Але той верціхвостцы, якая ўсё гэта там зладзіла увесь гэты шабаш, якая звяла чужого мужика, ей таксама нейка прылятае ўзнагарода. Умоўна кажучы, яка-небудзь болька наносяць і там ці на дупе. Вот. І яе вышэйшыя сілы за гэта таксама добра адзначаць, за гэта такія, за ейныя такія магічныя практыкі непатрэбныя. Гэта банальны выпадак, умоўна кажучы. Гэта вельмі, разумееце, гэта ў сучасных літаратурах, начытаўшыся розных там магічных там гэтых всіх, што быццам бы то ж сама Кастанеда, што гэты вот свет, іншы свет, это ўсё такое пашырэнне ўнутранага я, нейкае самапаглыбленне там і іншыя гэтыя
А звычайна гэта вясковыя практыкі такія, яны былі арыентаваны на ўраджай, арыентаваны на нейкі мясцовы сямейны дабрабыт, на нейкі такі лекаванне ад хвароб. Натуральна, што там ад прымітыўных больш хвароб, там ад нейкіх там ракавых пухлінаў яны гэта не дапаможа, больш такіх простых рэчаў як бы. Але яно такое былое. Вось, і таму тут важна раздзяляць то, як мы гэта ўсё ўспрымаем з такім нашым культурным бэкграўндам сённяшнім, і як гэта было і тады, тут часам ёсць пэўнае разыходжанне. І мы часам, звяртаючыся да таго света, вот это разуменне і традыцыі, успрымаем яго праз сённяшнюю прызму, што ну не зусім правільна. Бо часцей лячылі, што там нейкія падвеі, гэта калі вот халодным ветрам застудзіць спіну, скруціць спіну, там вывіхі, ну, таксама, конечно, і вельмі дзіўныя хваробы, які там часам немагчыма патлумачыць, калі там дзіцятка да 7 гадоў не можа хадзіць. Яго прывозяць да бабкі Алены, яна пачынае шаптаць, дзіця ўскочыла і пабегла. Вся радня плачыць, галосіць, там бабка Алена не можа зразумець, што тут адбываецца. Што завэрхала, чаго яны ўсе там крычаць на ўсю хату. Кажа, я ж малюся, чаго вы тут крычаце? Яны, людзі сквозь слёзы не могуць слова сказаць пальцам, просто паказваюць на малога, што ён стаў пашоў, як бы, што ён пабег. І хлопчык гэта быў недзе злічаны. І там гісторыя ў тым, што нейкая пляменніца бабкі Алены, то бок, ну, там фактычна, калі задацца мэтай, можна, як бы, ну, выйсці да першай крыніцы этой гісторыі. Ты бачыш, што ўсё гэта часам працуе і працуе сёння. Яшчэ ёсць адзін бок стасункаў, гэта вось наведвальнікі, госці іх, і як адбываюцца вось стасункі паміж тымі, хто прыходзіць з праблемаю і з бабулямі. Я маю на ўвазе, што бабулі, дзядулі, яны дапамагаюць, іх з іншага бока неяк аддзячваюць. У якім выглядзе гэта вось падзяка праходзіць? Як яны ставяцца да грошай? Ці гэта забарона на грошы, а гэта проста нейкія сімвалічныя нейкія моманты? Я ўсё ж такі да грошай нармальна стаўлюсь. І зараз патлумачу чаму, бо калі сам не пабачыш, калі сам не зразумееш, цяжка часам патлумачыць. Увогуле ў традыцыі ёсць пэўнае табу на грошы, забарона. Разумееце, гэта нават характэрна не ўвогуле для беларускай, для ўвогуле фактычна для ўсіх традыцый свету, дзе ёсць падобныя з'явы, дзе яны і па сёння захаваліся. Чалавек-праваднік гэта ягоная не прафесія, гэта ягоная нейкая пэўная місія. І вот калі мне там сёння нейкія пішуць там псеўдаведзьмачкі 20гадовыя, што падкажыце, раскажыце як, дзе ў каго навучыцца. Гэта інакш, гэта не прафесія, там няма ніякіх ні цэннікаў, нічога. І вот, ну, таксама чаму часам ідуць большым даверам да гэтай бабулькі, чым умоўна кажучы за свянцонай вадой, што тут няма нават тарыфаў ніякіх. Гэта пытанне проста павагі да чалавека, нейкай адзякі. Калі браць нейкія вот запісы пра тыя часы, там 20, 30, 40-выя, дзе там фігуруюць, і вот мае такія самыя архаічныя запісы ўспамінаў тых бабуляк, часцей за ўсё гэта нейкі дзесятак яек. Прабачце мяне, сёння ў краме гэта дзесятак яек, там 3-4 рублі. Ну, гэта ж не грошы нават зусім. І нейкі пэўны дабрабыт гэтай сям'і, бабулька, якой штодня нехта па вечарам прыходзіць, яна не можа там хатнімі справамі заняцца. Адрываюць ей нейкі справу, яна там гэтымі яйкамі, ну, надта не паправіць. Нават калі там такім добрым потокам усё гэта ідзе. Хаця я чуў гісторыю, як там адзін дзед вылечыў, фактычна ўжо ў жанчыны былі нейкія такія вельмі вялікія праблемы, у яе там ўжо жаўтлявым тварам, яна памірала, ён яе павярнуў з таго свету. І яна штогод, як на дажынкі, цэлым возам везла там дзеду і жыта, там і хлеба, і кумпяка, там і мяса, там проста гэты, кажа, воз гэты ламіўся ад гэтай жанчыны. То, ну, тут натуральна, тут можна паўвёскі там вяселля зыграць за такія падарункі. Але часцей за ўсё гэта, ну, слухаеш простых людзей, там, ну, от рыбу прынёс, там, ён там на рыбгасе працаваў, там, ці злавіў там такое вялікае шчупака, дык от мне за гэта прынёс аддзячу. І вот гэтыя вот нейкія такія перліны іхніх успамінаў, як такой, ой, такая вялізная рыба, мы там ножом не маглі пасекчы, сякерай секлі, бы, вот, вось, так все наеліся гэтай рыбы, вот такі вот это быў. А для людзей гэта больш нейкі такі падарунак, бо гэта не фіксацыя нейкіх такіх вот, ну, каштарысаў, гэта нейкая такой вот, ну, манетызацыя гэтай справы. Бо гэта ўсё ж такі гэта нейкая місія і прызнанне. І часам ад некаторых людзей, якія вучыліся, пераймалі гэтыя веды, чаму шмат хто адмаўляўся, таму што гэта хата не закрываецца. Гэта ходзяць усякія абыякія, крыварукія, як яны кажуць, як бы абібок, ну, проста людзі ідуць з бедамі, з праблемамі. І не кожны хоча заўсёды бачыць іншыя беды і праблемы. Бо гэта таксама, калі у чалавека ёсць душа, гэта, ну, ўсё балючае. Бачыць усё гэта, успрымаць, старацца дапамагчы, а ці дапаможаш ты? Ці зможаш ты дапамагчы? Тут таксама такая дылема. Ну, разумееце, як бы, ўсё ж такі мусіць быць нейкая падзяка. І ва ўсіх культурах ёсць
такая вот нейкая пэўная пашана, пэўная падзяка, мусіць быць нешта там давацца, нейкі падарунак. Што да грошай? Вот я на прыкладзе бабкі Алены, я вельмі радаваўся, калі ей ўсё ж такі прыносілі грошы. Это былі маленькія грошы, там нейкі 10 рублёў, даруйце мне. Чалавек там часам вечарамі там не спіць, як бы нічога там толкам не можа зарабіць, а гаспадарка стаіць, козы гэтыя плачуць, бегаюць па двары, каб іх падаілі. А яна сядзіць людзям дапамагае, там ці па тэлефоне, ці так, да я прыязджаю лячыцца. І вот уяўляеце, вот выходныя нядзелі я прыязджаю ў госці, яна кажу: "О, давайте пакармлю чым-небудзь". Пачынай там з лядоў не даставаць якія-небудзь там котлеты, которые там уже там не першы месяц ляжаць. Яны пачынаюць у роце расці ў цябе. І просто вот некаторыя прадукты, што там прыносяць там нейкі там сарделек, там вот пэўныя пакеты, вот я бачу нейкіх падарункі, вот на тым ж самым прыкладзе бабкі Алены. Это там нейкіх 5-6 сарделечак, пачак гарбаткі, зефір і там пару цукерак, як бы. Дык я думаю, прасцей там падарыць нейкі там 5-10 рублёў за гэта, бо гэта ўсё гурвасціцца. Чалавек, ён ж апетыт яго не расце ад ягоных магчымасцей, нейкіх фінансавых ці эканамічных. А калі ўся хата завалена гэтымі падарункамі, яна просто пазней іх там раздавала. Я прыеду, і на мне пачынае нейкі гэтыя сокі сунуць, гэты прыкладу, гэтую там фанты гэтыя. Кажу: навошта яно мне? Кажу: вот возьми, куды мне гэта дзеваць? Людзі пруць, вязуць, я ж не магу адмовіць, як бы. Каб яны ўсё роўна даюць. А вёска невялікая, там 3-5 хаты. Вот тыя людзі, которые стала жывуць. Таму занясе нешта падорыць, таму занясе. А збольшага, сабаку кату выкідаваць. І ў гэтым плане просто, я ведаю, што яна там збірала гэта нейкія грошы, там пойдзе ў царкву занясе, там у царкве будзе нейкая там рэканструкцыя, рэстаўрацыя, яна туды аддасць. Таксама там была такая бабуля Яніна Снежка з-пад Гальшанаў, Каецень, это вёсачка такая. Яна ўсе грошы, якія давалі, яна адносіла у баруны да абраза, там такі абраз знакаміты святы там мясцовай патронкі, яна заўсёды да абраза адносіла. Бо яна лічылася сваёй патронкай, ксёндз нармальна ставіўся да ейных гэтых заняткаў. І гэта было неяк так прасцей. Просто калі ізноў-такі пачынаецца там адведу порчу за 3 рубля в час, як бы, то гэта ўжо іншае. Калі гэта для чалавека не прафесія, а менавіта нейкі місія, там дапамагаць іншым, выратоўваць, як бы, то я нармальна да гэта ставлюсь. Натуральна, што уявіце просто, што ў той час, там умоўна кажучы, нейкі такі больш традыцыйны лад, калі быў, у людзей не столько грошай было. У плане, што нават каб зарабіць нейкую капейку, трэба было завесці гэты дзесятак там яек, там нейкі там нізку каўбас на рынок і прадаць іх. І потом гэта ўжо пазней капейку прынесці, падарыць этому людзям. Таму грошы больш табуяваны былі. Прасцей занесці нейкі там дзесятак яек альбо нейкую хусцінку падарыць. І вот мне там таксама была бабуля Саклета, кажа, што хоць хусцінку нейколі мусіш нешта прынесці. Не то, што мне там грошы патрэбна, ці то не тое, што я там гэтых хусцінак не маю, кажу, мяне іх процьма. Кажа, але вот гэта так склалася, кажа, такая традыцыя, што ты мне мусіш нечым аддзячыць. Што я з гэтым буду рабіць, гэта іншая справа. Хутчэй за ўсё, кажа, я гэту хусцінку занясу там якой-небудзь манькі ці ваньцы падарую. Але яно мусіць так быць. І напрыканцы крышачку пра развіццё традыцыі шэптаў. Дакладней пра яе дэградацыю за савецкім часам. Шмат чаго культурнага гублялася ў тыя часы, і шэпты былі не выключэннем. Вельмі часта, калі я фіксаваў гэта пакаленне, народжана 20-30 гады, просто уявіце час. Это такая тотальная атэістычная плынь у савецкім. Моладзь, нават гэта што па лесе, я бачу просто, як гэта ўсё пачынаў ламацца гэты час, як бы з расповеду бабуляк. Ім патрэбны былі танцы, гармонікі. І іхнія песні, калі гэта ўжо старэйшае пакаленне фіксуеш, яны вельмі рэдка, калі штосьці спяваюць нейкае сапраўднае, архаічнае, абрадавае, календарнае. Гэта те ж самае, як з народнага альбома, песні пра Надзеньку, пра Коленьку трактарыста, як бы, і нешчасную любоў з ножом у грудзях, як бы. Вось, это такая масакра вясковая. І ты, адчуваеш, што адбыўся быў нейкі ў гэтым часе пэўны пералом паміж гэтай традыцыйнай грамадой, і ў плане гэтай вышыўкі, калі ішлі лаканічныя рушнікі, беленькія, чырвоненькія лініі, і з'яўляецца гэта стракатая вырві глаз кветкі, якім таксама ж прыгожа па лесе. А ты бачыш, тая архаіка, яка знікла пад гэтым пластом. І натуральна, што падобны гэты пералом, ён адбываўся ў тую эпоху. І часцей хтосьці проста адмаўляўся, будучы там спадкаемцамі вельмі моцных вясковых знахараў. Там мама умелая, там ці бабуля умела. Проста баяліся таму, што палова моладзі, з якімі яны хадзілі на вячоркі, гэта былі нейкія мясцовыя камсамольцы, актывісты, гэта было не модна проста.
Па-другое, з'яўлялася гэта радыё, яны ўжо слухалі іншыя песні, яны ўжо іншую культуру ўспрымалі. І гэта ўсё ўжо нават тады адбывалася такое адслаенне вот гэта ад сваёй традыцыі, бо гэта здавалася такім мала цікавым, мала сур'ёзным. Тым больш, калі тая патэнцыйная будучая знахарка працавала ў школе не настаўніцай якой-небудзь там прыбіральшчыцай, той ж самы, ці паварыхай, то яна баялася, што што пра яе будуць казаць. І часам гэтыя людзі казалі: я там да апошняга нікога не лячыла, я баялася дапамагаць, бо што пра мяне будуць людзі казаць. Калі браць проста гэты пэўны нейкі савецкі атэістычны час у гэтым адрэзку. Таксама было нейкае пытанне, што ты бярэш, якія веды бярэш. Калі я браў пра бабульку з Гудагая, яна казала, бабка Леакадзія, але яна сябе там і баба Лёня называла, яна там по-рознаму сябе называе. Яна проста згадвае, як яна сама выбірала тое, што пераймаць, а тое, што не пераймаць. Бо ей бабулька перад смерцю, бабулька з-пад Гервятаў, такі наша такое сэрца Літвы старой, там дзе яшчэ мясцовыя па-літоўску часам гавораць на мясцовых такіх гаворках. Кажа, перадавала мяне, вучыла гэта замовы, але я взяла толькі тое, што там, што мне там гэны агром нешта вадзіць і адводзіць, вот я браў тое, што патрэбна дзеткам, то, што па-божаму ідзе. І ты разумееш, што калі ён уже асэнсавана выбірае, што яму можа спатрэбіцца, што яму не можа спатрэбіцца, а не проста ідзе нейкая такая пашана і 100% перадача традыцыі. Не то, што не асэнсаваная, проста з павагай, з пашанай, як было, так і я мушу працягваць, не парушаючы нейкіх цыклаў, не парушаючы нейкіх там нормаў. А тут уже чалавек выбірае, чым яму займацца, чым яму не займацца. І тут таксама ідзе нейкая пэўная страта, пэўнага пласта. І таксама, калі казаць пра гэту страту пластоў, то першы пласт, які мы ўжо на сёння фактычна страцілі ў замовах, гэта пласт лекавання жывёлаў. Лекавання кароў, свіней, праз гэтыя розныя эпідэміі свінога чумы, праз розныя нашы урбанізацыі вёска стала зусім іншая. Ужо ніхто не трымае кароў. Ужо бабулькі набываюць малако, гэтыя нашы старыя архаічныя бабулькі, шаптухі, яны ўжо бяруць малако з аўталаўкі. Рэдка хто якую там козачку трымае. І натуральна весь гэты пласт замоваў, лекавання і методыкі, як там лячыць каня, карову і свіней, то яны ўжо ўсе незапатрабаваныя, яны зніклі. На гэтым бонусны эпізод падыходзіць да свайго завяршэння. Дзякуй яшчэ раз, што падтрымалі праект Вандра. Будзем далей працаваць над тым, каб канчаткова не згубіць нашу культуру і спадчыну. А яна зараз і гэтак пад вялікай пагрозай. Шануйце спадчыну, распавядайце пра яе сябрам. Ну і, канешне, вандруем!